Вітаначкі, давно не бачыліся. Як мяне слыхаць? Праверка сувязі. Усё добра з гукам. Так, колькі нас? Зараз 14 чалавек онлайн. Ніху. Так, на Ютубе лаяцца нельга. Таму будзем трымаць сябе ў руках. Трохі хвалююся, бо ўжо даўно не стрымеў, даўно нічога не рабіў. Добра чутна. Окей. Новы мікрафон працуе выдатна, мне здаецца. Колькі років пройшло? Мне здаецца, 3 ці 4. Ой, не пытайцеся, складаныя былі моманты ў жыцці. Вось, не да рэтрагеймінга, не да чога. Ну і ўсе ведаюць, якія адбываюцца падзеі ў свеце. Вось, стрым у нас не палітычны, таму прашу язык засунуць у сраку і нічога такога не рабіць. Бо нас глядзяць з Беларусі і, ну, вы разумееце, я не хачу, каб нешта кепскае здарылася з маімі глядачамі. Вось. Гуляцца будзем у Амігу, рэальную Амігу, у мяне стаіць жалеза, але зараз пачакайце, яшчэ ёсць побач другая у мяне штуковіна. Ой, адчапіць надо, каб гэта ўсё ўзяць. Ой, халера яе бяры. Так, вось. Вось, гэта Аміга 500. Але гуляемся мы на Амігі 600. Там у мяне стаіць акселератор, дзякуючы которому можна усталёўваць розныя такія цяжкія праграмы, якія звычайная Аміга можа не пацягнуць. Вось, і ўвогуле яна дапамагае лепш гуляцца ў розныя гульні, абыходзячы абмежавання розныя. Ось, так, гульня. Гэту гульню мне параіў Яўгеній. Ретронесенс. Канал такі ёсць, калі хто не ведае. Ось, так, гэта Камадор. Так, мне здаецца, Аміга павісла, бо я нешта не тое зрабіў. Зараз павернем. Ну, толькі не паламайся ў прамым эфіры. Так. О! Я ўжо спалохаўся. Думаў, усё, дупа. Так. Нешта адвалілася? А, не, усё працуе. Фух. Тэхніка старая. Неяк што не так зробіш. Я трохі парухаў правады і ўсё ледзь не памерла. Так, зноў. Aim запускаем. І пачнем гуляцца. Вось, гульню мне гэтую параіў Яўгеній з канала Telegram суполкі. Калі дакладна, Ретронесенс. Не мог прайсці міма, ды набыў яе. Так, зараз пашукаем. От, Roguecraft DX. Дэлюксавая версія. Гэта сучасная гульня на Амігу. Яна, здаецца, у 2025 годзе была выпушчана. Вось, роуглайк, роуглайт такі. Я ў яе крышачку паганяў. Вось, мне даволі спадабалася, і мне здаецца, гэта даволі добрая гульня, каб пачаць з яе стрым. Вось, гуляюсь вось на такой прыладзе. Вось, глядзіце, у мяне ёсць рубільнік. Так, зараз зараблю фокус.
Гэта кітайскі контроллер на Sega Mega Drive. Ось. У Амігі ёсць такія прыколы, што кнопка ўверх гэта скачок. Ось. І гэта даволі не зусім зручна. Я перапаяў усе правады, пералітаваў усе правады, якія тут былі, каб яны не праз контроллер унутраны ішлі, а напрамую на кнопкі. Ось. І зрабіў яе скачок на кнопку C. Ось. І так яна працаваць будзе. Так, зноў фокус на мутны хлопец атрымаўся. Здаецца, так добра. Рэха амаль не мя. Гэта Шур. Гэта Шур студыйны. Я ў сваім канале выкладваў, які мікрафон я набыў. Бо, ну, узровень трэба ж, каб вы добра адчувалі. Відосік наступны таксама рабіць буду, дзякуючы яму. Ось, мабыць, зараз будзе бачна. Так, трохі зраблю так. Вось, вось такі мікро. Вырашыў, мне гэтага хопіць. Ён USB-шны, XLR вырашыў не набываць, бо не хачу маркетавацца з гэтым. Каб там гук яшчэ наладжваць, каб там яшчэ нешта такое рабіць, нармалізацыю там і гэтак далей. Вось, ён піша амаль адразу, працуе як трэба, і з майго боку наладжванне. Так, а што гэта атрымалася? Ось такі вось першы стрым. Ну, гэта ўжо зусім не цікава. О! Ну ўсё, хопіць, пачынаем гуляцца. Піу. Па гуку на гульне таксама пішыце ў чатик. Мне здаецца, я опять трохі мутновато. Мутная гук. Так, як чутно. Як гук крышачку ніжэй музыку зрабіць. Twitch, ну не ведаю. Я пра гэта не думаў, амаль. Так, мне здаецца, музыка трохі гучна зусім. Так, я уже сам адчуваю гэта. Так, зараз зусім не слыхаць яе. Зараз пашукаем залатую сярэдзіну. О, здаецца, добра зараз. Так? А вось і Ретронесенс, Євгеній, вітаначки. Так, проверка контроллера. Все працуе. Так, давно я не гуляўся, як я казаў, што такі тэставы рух быў. Вось. І зараз пачынаем. Ну, як класічныя роуглайкі, роуглайты, як гэта яшчэ там называецца. Ой, сабе дважды адчуваем. Выключу тут гук.
за Warrior можна гуляць, за Роуга і за Візарда. Ось. Ну, мне здаецца, я лох, ось, таму лепш за Warrior пачаць, таму што ім, як пішуць, прасцей гуляцца. За Візарда там складана даволі, ну потым пакажу, як і яны працуюць. Пачынаем. Так, куранятка. Кураняткі тут таксама могуць мяне шкодзіць. Яшчэ раз, гульня на Аміга. Яна нават ідзе на Аміга 500, і гэта якія самыя першыя кампутары былі. Ну, Аміга 1000, канешне. Аміга 500 гэта low-end версія гэтага кампутара. Але, ну вы паглядзіце, якая прыгажосць. Куранятка. Знішчальнікам цыпачак буду. Так, лішнія гукі нейкія. Трэба паадключаць. Так, ну і што бачна, карта у нас ёсць. О, першы монстр. Не, ну чаго так сильно? Двоечы атрымаў ад яго. Глядае чудова, ну і добра. Музыка адчуваецца добра. Прыштыльна на Амізе музлова стара. А на GBC учора завіза. Прокпаць ад курцы і адкіс. Так, тут кураняткі могуць і забіць цябе. Мне здаецца, нават пра гэта ачыўка ёсць, але не глядзеў. Дык вось, на GBC, вядома, ніякага стэра няма. Ну, гэта геймбой, а што ты хацеў? Якое там стэра? Там монодинамик, мне здаецца. Так, сэрцайка, пакуль лекавацца не будзем, бо мы яшчэ атрымаць паспеем звездюлей. Мо нават і курыца забіць тут можа. Так, вось, гэта дзвер, да якой трэба ключ знайсці. І калі мы знаходзім ключ, трапляем у гэту двер і на новы ровень пераходзім. А, яшчэ тут ёсць сакрэты. Можна пашукаць, ну, нейкія сакрэты. Они тут захаваныя. Сакрэтныя дзверы, ой, комнаты, пакоі. Блокт. Ну, вядома, тут нічога няма. Мусіць, у наступным пакоі нешта будзе. Так, і тут тентаклі нейкі. О, level up. Вось гэтыя алмазікі, яны мой стрэнгт павышаюць. І ад мяне вось гэтыя кураняткі могуць пацярпець яшчэ больш. Лысы звідзік, ну нічога сябе. Ось так ось такія сюрпрызы. Мне здаецца, ну, выбачайце, калі гэта не так, што я не лысы з відзіка, але я патлаты з РГБ. Так, ну, гэта музыка прыгожая, як у Кігенах Чэптён. І так, крышачку лекцый. Чэптюны, якія ў Кейгенах з'явіліся, гэта все дзякуючы Аміге, ну, вядома, бо там упершыню пачалі
вось гэтым усім займацца, плюс трекерная музыка таксама з'явілася на Амігі. Гэта мод-файлы, якія важылі, ну, зусім крыху, яны там кілабайты займалі, але трек мог там і па 30, і па часу быць, ну, 30 хвіліны па адной гадзіне. Вось, і гэта ўсё важыла даволі мала. І гэта ўсё адтуль прыйшло. Так, тут трохі лікбезу было. Ну, полысеть так, поспею. Что у меня там? Ну, яшчэ нешта же засталося. Ну, калі што, перасадку волосся можна зрабіць. О, куранятка тут схавалася. Так, яшчэ тентаклі монстр. Які пашвара. Тут так, усё на Ктулху, мне здаецца, сюжеты. Так, мне здаецца, я зноў нечоткі. Так. Вось, мне здаецца, аўтары гэтай гульні Лоўкрафтам таксама натхняліся. Так, вядома, тут мой які сакрэт будзе. Нет, сакрэта тут няма. А там карта ўжо скончваецца. Гэта NES падобен на Амігу. Ці наадварот. А, так, NES на Амігу падобен. Бо гэта на Амізе рабіць даволі проста. Так, а вось в таких месцах ёсць сакрэты? Мне здаецца, таксама няма. А, ну вось, Евген кажа, што на падмурку лаўкраутаўшчыны зроблена. Атрымаў ад кураняткі. Мне здаецца, зараз будзе срака. Не, не будзе. Але куранятка могла забіць. О, сакрэтик. Так, мне не падабаецца, што пасля майго руху будзе яна біць, таму у сцену. А, вось, яшчэ інвентар тут ёсць. Так, як ім карыстацца, я ўжо не памятаю. Вось. За ўсю гульню даецца толькі два тыпу зелля вось гэтага. І больш ніяк яна змяняцца не будзе. Таму і гэта трэба толькі досвід атрымаць, калі ты вып'еш нешта. You feel stronger. Окей. Гэта дае нам моц. А гэта тэлепорт. Ну вось, сіняе зелле гэта у нас тэлепорт, красная моц даецца, а зялёная гэта заўжды здароўе. Так, ключ я ўжо атрымаў, але яшчэ хачу пашорхацца по гэтаму роўню. На Fallout стары трохі паходзіць. Ды ну. Ну, неяк не ведаю. Так, трохі нудоты, канешне, бо самы пачатак амаль трэба ісці. Ой, зноў куранятка. Але мо якое зелье знойдзем. Так, тут сакрэтаў няма. Памры куранятка. Ой, зялёнае зелле. Potion. Так, зноў я не хачу быць наступным пад удар. Таму б'емся ў сцену. Так,
і тут сакрэта няма. Па крокамі вы ізаметрычны, но мне здаецца, ты пра роуглайкі нешта чуў, як яны працуюць. Бо гэта ўсё пакрокавае з самага пачатку было. Ну і, канешне, там не пра графіку, там пра асцы арт больш быў, але потым і нейкая графіка пачалась з'яўляцца. Так, усё, здаецца, мы выпылесосілі ўвесь гэты ўровень, і можна ў дзверы ісці. Выйсці ў дзвер. Так, там цікава зроблена, што ёсць умоўна 5 тыпаў чырвоных зелляў, але на пачатку гульні рандомна абіраецца. Ну, я пра гэта і казаў, адна ці две. І пакуль ты іх не пакаштуеш, не будзеш ведаць, што рандом даслаў. Ну вось, у мяне есть толькі 2 тыпу зелля, і эфекты, якія яны надаюць, яны пастаянныя ўжо. І не будуць змяняцца. Там можа небачнасць яшчэ выпасць, рэгенерацыя, калі не блытаю, і яшчэ штосьці так. Але на вось цэлы гэты заход даецца толькі 2 тыпа зелля. Яўген, ты казаў, што касіць траву будзеш, а ты яшчэ і пісаць можаш. Здаецца, ты падмануў мяне. Так, цыпа-цыпа. Сюды. Так, сакрэта таксама няма. Так, куды пойдзем? Пачнем з гэтай. О, кажан нейкі. Так, з 2 тычак паміраець. Я вось не ведаю, навошта мне ўвогуле золата збіраць. Гэта поінты толькі дае. А з гэтых поінтаў ні жыцця не дадуць, нічого такога. Мне здаецца, только марную час, калі гэта раблю. Але ну няхай у лідерборды буду. Падмануў, на наступным тыдні буду, калі з жонкай не разыйдуся. І ад соус-лайка таксама рыгаць хочацца. Я хочу, каб было больш GTA клонаў, як у 2000. Ну, а якія ёсць GTA клоны, напрыклад, яшчэ? Блін, вось я не памятаю назву, там таксама на машынах. Ну, увогуле GTA, гэта што? Піць машыну, ёздзіць на ней, куды-небудзь выхадзіць з гэтай машыны, страляцца і ў гэтым напрамку. Так, куранятка атрымаў, ад кураняткі. Так, а гэта што? О, мне плюс 1 сэрцайка далі. Так, кажан, сюды. О, бліжэй. У роуглайках есть такая стратегія быццам, што кожны крок трэба думаць, куды ісці. Оп, міма. Ось, і калі я раблю крок, і на наступны ход мяне будуць біць, гэта не зусім правільна. Таму трэба зрабіць неяк так, каб калі я набліжаўся да нейкай пашвары, ход пачынаўся ад мяне. Вось, як зараз. Хоп. І ўсё, я біў першы. Так, кніга чытаць нельга. Так, сэрцайка у гэтым пакоі запомнілі, бо зараз карыстацца я ім не буду. Нічога сабе, у мяне гэта працуе. Я што, не адключыў? Так, пачакайце.
Где, откуль, это что? Alerts. Я Donation Alerts не отрубил. Прикольно. Ну, так, мы сегодня не за донаты гуляемся, коли что. Ось, и это... Так, мы про политику не будем. Неяк бы так сказать, про Donation Alerts, каб ніхто не потерпел. Ну, мне здаецца, вы зразумелі. Зробім выгляд, што нічога не было. Але стрым жа захаваецца. Ну, калі ганьбіцца, то што ўжо зрабіць? Будем ганьбіцца по полной. Так, True Crime, Scarface. Вось, Scarface и Драйвер, вось. Saints Row я ніколі не гуляў. Total Overdose таксама не гуляў. І, ну, так, добра. Але не так сказаў бы, што я аматар GTA. Ось, мне больш RPG падабаюцца, вось, роуглайкі всякие. І што там яшчэ ёсць? Шмат чаго ёсць. О, сакрэтик. С кураняткой. Ну, яшчэ золото. Макс Пейн перша. Вось таксама можете зараз анучамі сцанамі мяне пиздзіць, але у Макса Пейна я ніводнага разу не гуляў і неяк з гэтага не пакутаю. Ну не ведаю, не такі ўжо фанат, калі шчыра. Не ведаю, навошта мне тэлепорт гэты. Электротриммер. Так, і знову атака куранятки. Так, где дзверы ўжо? О, гэта кепска. Дзве пачвараны. Не, пашанцавала. Не, ну кому? Так, тут сакрэтаў, здаецца, не будзе. Так, ну і кады мне гэтую бутэльку класці? Мне уже кішэні прасторы няма ніякай. І зноwu одна куранятка на увесь район. Тут верагодна, што будзе? Нет. Тут і тут таксама. Помарнаваў час толькі. У наступны пакой. Знову ктулху. Опс. Зараз бы не загінуць. Добра, дзверы знайшлі. Так, сакрэта няма. А тут у нас што? І тут няма. Добра, ідзем забраць сэрцайка, каб падлікавацца. Бо бутэлькі марнаваць не будзем. А дзе сэрцайка была? У наступным пакоі, здаецца, ці яшчэ вышэй трохі. Я ж яго бачу. А вось оно. Так, і на наступны паверх. Якая ж тут музыка? Ой. Вось могуць, калі хочуць. Адна толькі шкада, што Аміга, у яе аўдыторыя хоць і даволі багатая, але ў параўнанні з ZX Spectrum'ам, напрыклад, ці тымі ж ужо 8-бітнымі кансолямі, ці 16-бітнымі і гэтак далей браць,
Там аўдыторыя значна большая. Вось, але калі хоць нешта выходзіць на Амігу, гэта заўжды нейкае свята. Ось, і мне здаецца, я фанат Амігі. Ну, не толькі мне, увогуле падабаюцца 8 і 16-бітныя кампутары. Трохі горла перасохло, прабачце. Так, о, мімік! Так, і гэта што ўжо, саспенс нейкі накатваць тут будуць, бо мімікі. Атмасфера напружваецца. Бо не кожны сундук гэта золата. Так, толку сюды, і я павышаю свой стрэнгth. Так, сэрца і каза помнілі, дзе яно знаходзіцца. Так, ой, я чатик амаль згубіў. Так, і ад Соулайкам таксама рыгаць хочацца. А, гэта ўжо было. А не, я нічога не згубіў. Кажан сюды. Ляцючы пацук. О, з адной тычкі ўжо выходзіць. Так, гэта нам трэба. І зноў мімік. Так, не, пойдем сюды яшчэ. Пентухі. Слава сатане. О, сакрэтик. І тут кажан. Ой, а можа нешта больш такое якаснае дадзіцё. Так, окей. Лепш будзе ў кішэні здароўе, чым нейкае павышэнне моцы. Бо ў крытычным часе гэта не так дапаможа мне. Так, зноў ктулха нейкая. І... Так, ну сюды, ну падыходзь. Вось, зараз добра. Бо не хачу першы выхваціць ад яе. Мімік. Так. Нет, гэта золата. Усё. Толькі золата. Так, і сакрэта тут таксама няма. Не, я зноў падкрэсліў, што музыка, якая тут выдатная музыка. Можна нават нічога не рабіць і толькі слухаць музыку. Мімік, сюрпрайз, мазафака. І ктулха. Падыходь да мяне. Вось так. Чым з трупу срацца? Ну, вядома, лепш. Ай, не трэба было так рабіць. Ачыўка! Добра, я наступную ачыўку атрымаў. Ну, зноў трэба з кішэні нешта выдаліць непатрэбнае. Так, ктулха сюды падыходзь. Сюды, ну, вы абодва не пачынайце з кажаном мяне мутузіць. Так, ну і хто з іх мімік? А яны неяк адрозніваюцца, мабыць, там на спрайце ёсць нейкая кропачка ці што? Не, не бачна. Здаецца, вось гэта мімік.
Мне, верагодна, в латарэю трэба гуляцца. Бо з першага разу узгадаў. Так, гэта золото. О! Так, мне здаецца, тут сакрэта не будзе ніякага. Так, ачыўкі ў самой гульні. Сурпрайз, мазафака. Ну, мо да сецівы... Ну, калі, канешне, там памітусіць нешта і памаркетавацца, то Амігу можна да сецівы далучыць. Але мне здаецца, тут не так, як у Стыме працуе гэтыя ачыўкі, таму распрацоўшчыкі засунулі ачыўкі ў саму гульню. Так, заблукаў неяк. Тут я правяраў ці не, ёсць сакрэцік. Не, там таксама заблакіравана. Добра, ідзем далей. Inventory is full. Да, я быццам і так бачу. О, ктулха. Так, не, падыдзі першы. У мяне одно сэрцайка. Так нават і не заўважыць можна і памярэць. Дзе там яно было? І зноў пачынаецца нудота трохі, бо... А, нет, пашанцавала. Бо я запамятаваў, дзе знаходзіцца сэрца, але пашанцавала і яно побач даволі. І не прыйдзецца марнаваць час на гэта і ўсё. Рады бачыць, дзе прападаў. Ну, дзе прападаў? Усюды прападаў. Складаная гісторыя. Былі на тое з нагоды. Ну, як? Увогуле не прападаў, але проста часу на гэта ўсё не было. Ды і увогуле калекцыя моя не тут. Атрымаў ад міміка. Пацярпелы ад міміка, я бы сказаў. Так, і тут ктулха. А вось і выхад. О, плюс одно сэрцайка. Ну ўсё, мяне зараз і не забіць. Я самы дужы на раёне. Так, не, тут нічога, вядома, не будзе. Апошняя попытка знайсці... Нет, і тут сакрэты не будзе. Ну, будзем спадзявацца, я на гэтым роўне ўсе сакрэты знайшоў. Ідзем далей. Чым далей, тым складаней. О, ўжо і новыя ворагі з'яўляюцца. Ну, давай падыходзь сюды здань. А здань на 2 сэрцайка лупіць. Ну, нічога сабе такое. Так, назва ўзроўня такая, што, здаецца, на Ютубе гэта не трэба прамаўляць. Шэна-ні. Ні. Бо за гэта можна і бан атрымаць. Таму ніколі не гаварыце на стрымах слова «ні». І не пішыце ў каментарах. Калі ласка, не пішыце, не трэба. Нет! Я вам забараняю, не рабіце гэтага. Так, куды пайсці? Ну, давайте сюды, раз ужо тут апынуўся. Куранятка. О, гэта тупик. Ай, ну якая ж музыка? Ну, кожны раз гэта буду казаць. Так, чакайце, мо тут есть сакрэт? Ці тут? Нет, тут нічога няма.
А, книгу писать, здається, можна. Одразу бачно чоловіка, якому подобаються книги. Так, ну сюди, ну подиходь. Уронятка ти, клятая. Іздання. Так, ну здається, зараз уже можна, бо тое, як тут лупять гэтыя пачвары, можна і адкіснуць даволі хутка. А у мяне ўсяго толькі 3 моцы. Ну і здаецца, ўжо дыямант мне патрэбна даць, каб трохі падняць гэты ўровень. Так, не, тут таксама, здаецца, нічога не будзе. Заблокавано. Окей. Так, уронятка. Знов трапилася під меч мой. О, здань льотає над пустыми клеточками. Так, ну гэта мімік, вядома. Мо сапраўды квіточак латарэйны купіць. Так, а кажан будзе першы біць. Ось зараз добра. Ну добра, што кажаны з першай тычкі выходзяць. О, тут сакрэт. Калі ласачка, нет. Ну, будзем яшчэ шукаць. Тут, дарэчы, можна прапусціць нейкія пакоі і ўвогуле з пачварамі не біцца, але сэнсу ў гэтым мала, бо за забойства, ну, я так і не зразумеў, як гэтая гульня працуе, але за пэўнае забойства некаторых пачвараў могуць дасці дыямант, вось, і ён павялічвае табе характарыстыкі. У данной гульні, дадзенай гульні, гэта моц. Вось, як зараз, бачыце, дыямант атрымаў. А калі б я пайшоў кудысьці далей, то не атрымаў бы. Так, а яны што, за сэрцайкам не могуць нікуды прайсці? Кажана, ты ж лётаць можаш. Ты ніяк здань над пустэчамі не можаш лётаць? Няхай там хлопцы, дарэчы, сядзяць. А вось і ключык. Так. Дзверы, вось дзе гэтая блакітная кропачка знаходзіцца. Доўга ж туды шпацырыць патрэбна. Так, здань, ты толькі мяне не забей тут. Добра? А гэта мімік будзе, не? О, ну ўсё. Апошні шанец набыць латарэйку марнаваўся. Абуджа, сталіца Нігерыі. А ведаеце, ёсць яшчэ такая краіна. І завецца яна што ў гэтым пакоі нас чакае. А вось зараз, мне здаецца, цікаць трэба. Так, а я ключ не ўзяў. Ой, я дурная галава. І вы яшчэ мне нічога не кажаце. Так, ну... Падлякуемся трохі. І можна здань піздзіць. Ну, прымушаецца, што зрабіць. На тое яны крылатыя паскуды. Лятаючыя пацукі. Не, лятаючы пацук гэта голуб.
А, і так само. Так, ну хоть сюди. Так, ну, мені здається, одно серцейко у мене могло застатися. О, секретик! І тут лятаючий пацук. Це лятучий пацук, лятучий пацук. Опа, блакитная ктулха. І лятучий пацучок. З першої тички одійшов добре. Мені здається, це тому, що я діамант підняв. Так, а тут секрет буде? Так, тут секрета не буде. Заблоковано. І тут заблоковано. Нічого робити. Але ми поглядели на блакитного ктулху. Так, яшчэ один неоткрытый покой застаўся. Беларусі. Так, где забанить? Почакайте. Так, ретронессанс. Заблоковать. Усё. Больше он нічога не напіша. Так, и апошние. А нет, не апошние. Там у нас яшчэ покой ёсць. Ну, подлятай сюды, ну. Пацук. Так, а тут, мабыць, секрет будзе. Что, только один секретный покой на весь ровень был? Ну, то и не цікаво. А як куранятка вылезла оттуль? А пацук не. Вот это, ведаеце, непрыемна было. Добра, ідзем да дзвярэй. Так, і тут зноў слава сатане нейкая. І тут таксама слава сатане. Так, бутэлька. Мне здаецца, лепш нам яе ўзяць, чым часовую моц. Мне здаецца, в некаторых ситуациях часовая моц будзе добра, але лепш. А гэта што? Я дасюль не даходзіў. Гэта яшчэ что за куранятка такая? Так, ну неяк страшно уже. Опа. Да идите. А, так, я уже на 5-м поверсе. Я тут ніколи не был. Ой, як. Тут куранятка у покої, де слава сатані, так само. Ну, я особистий рекорд зараз поставив. Як він? Клакін Hell. Это, здається, fucking hell. Такая гульня слова. Ну, мімік откисне одразу. Так, серцейка у гэтым пакоі. Запомнили. Так, а ці бывае больш за один секрет? А вось не ведаю. Ну, я толькі один знаходзіў. Але запаклаваны на прыгажосць. Ну так, Евген у нас такі хлопец. Не, Вадим, насамрэч, это ты заблокаваны на прыгажосць. Вышаш, що не вашу мову. Хіба вірусацца, але чаму вы не трымаў плану? Ваня, ты?
Гэта у нас такі гумар тут. А, я назад вернулся. Голова дурная. Так, ну мне здаецца, гэта ўжо незвычайныя кураняткі будуць. Я думаю, штось... 4 сэрцайка! Да... Ну, зараз і я магу ўжо хутка адкіснуць тут. Калі гэта пачвара... Нет. Фух. Ну, ўжо пачынаецца нейкі хардкор. Пакуль всё так лёгка было, а зараз не зусім. Калі вось гэтыя кура-ктулхі лупяць на 4 сэрца, то, ну, гэта, ведаеце, такое сабе. Ай, было балюча. Так. Хоп, яна знікае. Окей, зразумеў. Ну, гэты адразу адкісне. Хоп, хоп, хоп. Ага, зразумеў. Каб не трапіць у гэтую пастку. Курчата з глістамі. О! Здаецца, ёй такое. Нормальные глисты у гэтай кураняты. Это где такой подшипить? А, гэта чарнобыльская куранятка, зразумеў. Я, вядома, таксама чарнобыльскі, вітанне. Пацярпелы. Ну, мне здаецца, бачна. Калі хто не ведае, я нарадзіўся ў Гомелі. Гэта адзін з самых пацярпелых раёнаў пасля Чарнобыля быў. Так, з боку Украіны не ведаю, якія там абласныя цэнтры пацярпелі ад гэтага. А вось Гомель, вядома, так. А, ну, здаецца, туды хмара пайшла. Ой, не старыя ўжо, каб памятаць гэтыя падэі, як там было ўсё. Можа, Астравецкая я б не выключаў. Ну, у хуткім часе. Так, палітычныя жарты, маўчы, маўчы. Ні слова болей. Так, ну сюды падыдзі. Так, вось гэта з глістамі будзе, мне здаецца. Не. Аддайце ўжо дыямант, бо мне здаецца, у мяне атака неяк слабая. А, ну якая музыка? Кожны раз гэта буду гаварыць. Мімік. А вось і дыямант. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Блокет. І тут таксама заблакавана. Так, ну зараз з маёй тычкі можна і адляцець ужо і кураняткі з глістамі. Ай, міма. Міма. Так, ну добра, з першай тычкі куранята з глістамі адыходзіць. Окей, а што далей тады будзе? Калі зараз такія ўжо пачвары сустракаюцца. Так, сакрэтаў няма. Ой, ну самы пачатак ісці, бо... Ах, я са сваёй трывожкай не магу пакінуць вон той пакой, які мы яшчэ не паглядзелі. Так, трэба, здаецца, камеру трохі. Ось так зрабіць, каб мою пысу было лепш бачыць. Ось.
Ну і пакуль будзем туды ісці, можна паслухаць гэтую прыгожую музыку, якая мне даволі падабаецца. Я толькі не помню, я калі набываў гэтую гульню, мне саундтрэк таксама далі ці не. Але набываў за ўласнае, за свае ўласныя грошыкі. Вся Гомельская вобласць пацярпелі, толькі мы ў улове неяк не атрымалі нічога. Лох! А я атрымаў трэцюю нагу. А вы там што ў вашым лоеве? І 11 пальцаў. Я гадаю, што каменцы выпадаюць мегных кольскіх стопчок. Ну а ніжняя версія музыка, ну прям душа разгортаецца вельмі. Так, ёсць. Так, сюды. І ты сюды. Добра, усе адышлі з першай тычкі. З першай. Заблакавана. Ну і што, окей, што ў гэтым пакоі нас чакае? Кіслоцце нейкае ляжыць. О, добра, ад кіслаты адкісла. Ад кіслаты адкісла куранятка. Ну, пойдзем цябе забіваць таксама. Табе. Так, спачатку паглядзець сакрэтаў няма. Ой, які длинны ровень. І гэта мне адсюль цягнуцца туды. Так, зноў глістовая куранятка. І вось ён ключ. Кожны раз забываю пра ключ. А што? Тэлепорт. Окей. Але мне здаецца, тэлепорт лепш не губляць, бо ён дазваляе хутчэй цікаць ад нейкіх праблемаў. На жаль, у жыцці так не бывае. Узяў тэлепорт і пазбегнуў ад усіх праблем. Упс. Спіну надула, як у Арнольда. Ось так, ёсць такое. Мне здаецца, там у лоеве кожнаму хаблапчуку Арнольдавы ветер надуў. Бачылі б вы спіну Вадзіма? І за такі кароткі час. Як там гэтая гіфка? Праз усе пакоі цягнуцца. Ёсць, канешне, трохі нудоцтва ў гэтым, але мне здаецца, гэта адзіны мінус у гэтай гульні. Больш іх няма. Пу-пу-пу, яшчэ сэрцайка. І што мне з ім рабіць? А я ўжо пахілены. Снаркі слайм піт. Ну, ось і слайм. Смоўшці слімак, дарэчы. Так, здань адкісае адразу. А ты што, хлопчык? А падыдзі сюды, мне штосьці жудасна трохі. О, не з першай тычкі адыходзіць. Ну, слаймаў я першы раз бачу, калі што. Так, сакрэт тут ё. А мо тут сакрэт. Ё. Змяя. Ну, падыходзь. Дзякуй, што ты з першай тычкі адыходзіш. Добра, атрымалі тэлепорт.
трохи дупа задубавела. Так, мімік ці не мімік? Мімік. Не, сапраўды, пайду набуду латарэйку нейку. Так, а куды тут пайсці? Ну, давайте сюды. Можа выключыць гэта? Вам не перашкаджае гэты Donation Alerts? Бо я забыўся, што ён у мяне ўключаны ўвогуле. А, па аднаму сэрцыку слайм б'е. Ну, то гэта не так уж і шмат. Смоўж to beat хаты, слімак з хаты. Ну, не ведаю, я бачыў карцінку, што і там з хаткай быў і смоўж, і слімак адначасова. Таму гэта такое пытанне адкрытае, мне здаецца. О, яшчэ плюс одно сэрцайка. Я дужа здаровы ўжо. Мяне так адразу і не забіць. Не, я сапраўды бачыў, што слімак, ён, ну, з хаткай, который, ён і смоўж, і слімак падпісаны. Вось. А смоўж, гэта, ну, смоўж. А я карцінку бачу. Блін, як там гэтая кабета была? Кацярына Варажун. Во, згадаў. Вось яна, здаецца, ведае адказ на гэта. Канешне, базовая тётка. Так, сакрэтики. Сакрэтаў няма. Шукаем ключ, што рабіць. Ай, ну, вы уже не здзіўляеце мімікамі гэтымі сваімі. Опа. Так, бліжэй. Цікава, які тут шанец попасть у ворога атакой. Это нигде не написано просто. Як тут увогуле у гэтай гульні матэматычна гэта зроблена. Ну, вось давайте гэта вып'ем. І пойдем шукаць ключ дзесьці яшчэ. Так, зноў смоўж. Ці слімак. Так, слайм. Слімак гэта у нас, здаецца, лацінізм нейкі. Таму буду выключна я вось гэтых пачвараў зваць слімакамі. І нічога вы мне не зробіце. Оп, оп. Не пацярпеў ад пастак. Не, ну лагічна. Слайм, слімак. А, гэта па-расейску слізень. Ён таксама так і гучыць, ну. Таму будзе слімаком. Смоўж від everyday. Патлумач, я трохі тупенькі просто. Што ты меў на ўвазе? Опа, змяюка трапіла ў пастку. Але не падохла, канешне. А жаль. Так, сэрца мне не патрэбна пакуль. Ой, назад яшчэ ісці. Ну, тады слухаем гэтую музыку прыгожую.
Так, а секрет, мне здається, я вже один знайшов. Так, ну гэта мімік, стопудово. Опа. Нечаканачка. Стоп, мабуть, тут ёсць. Пу-пу-пу. А мне бы слимаком стать. Смоужам стать. Зеленым смоужам стать. Так, ну тут неяк, здається, буде тяжко. Нет, не тяжковато було. Со слимаком. Конечно, цікаво, що кураня з глістами б'є на 4 серцейки мені, а смоуч, який виглядає, ну, більш таким жудасним, мне здаецца, ён б'е толькі на одно серцейка. І гэта ўжо 6-й ровень. І здаецца, яны тут павінны неяк мацней біць. Ну, здаецца, он не атручвае. О! Я ўжо і забыўся, што тут дыяманты даюць. Ну все, я зараз дужа-дужа. Зноў паўтараю, у мяне асабісты рэкорд. Я першы раз бачу 6-й паверх. Ніколі тут не быў ні однага разу. Ну і яшчэ тут гэтыя роўні, яны, як гэта, вы зразумелі. Рандомная генерацыя. Скорпіон. Скорп. О як! О як! Секрети 6-7 знайшов. Тому, здається, поверх, на которым я подох, я там просто нічого не знайшов. Скорпіо. Killed by. Бля, ну... неприємно, конечно. Я не ведал, что он так моцно бьет. Ну, что зробить? А Вадиму только и поздехаться за меня. О, мой что, апошні гэты забег захаваўся. Так, ну по классице, конечно. QR. Ой. Ось бачите, там где третий поверх, мне здаецца, гэта я захаваў. Але стоп, я магам не граў ніколі. Ну толькі так пару разоў, але я там адкіс на першых роўнях. Добра. Global Chicken Kills. 83 кураняты я забіў, нічога сабе. Так, ачыўкі. Паглядзім ачыўкі. Potion Quaffer. Одер. Гэта я атрымаў за тое, што мне ключ не ўлез у кішэню. Dungeoneer. Ну, я з нараджэння Dungeoneer. Explorer не ведаю, што такое. Волнокер.
Так, Silent Death есть некий, Viking Power, True Warrior, True Rogue, Exterminator, нечто з яйками зв'язано. Chest Dungeon Master. Ну, мне здається, гэта ачыўку можна толькі атрымаць, калі, здаецца, ты пройдзеш гульню з самага пачатку до конца. Найзал, Драйран, Pacific Run. Пацифіст Ран. Гэта нікога не забіць, мне здаецца. А гэта варыянт. Тут не абавязкова з усімі біцца. Добре, давайте поспробуем Роуга. Поиграем злодеем. Ну, что-с... Так, а это что? Телепортабилити? Ага, у яго абілкаю. Ніколі Роугам не гуляўся. Мне здаецца, у гэтага хлопца павінны быць самыя хуткія ногі. І будзем забіваць куранят, як і далей. Так, сакрэт, мабыць, тут можа толькі быць. Не, няма. Восем роўняў? Ну, шкада, што зрабіць. Будем далей з ктулхамі біцца. Так, канешне, будем шукаць і сакрэты далей. Ну, так, есть такая хрень. Аміга, до речі, так, адзіны, не самый першы, мне здаецца, але я могу тут блытацца, але адзін з самых першых кампутараў, які ось са скрынкі дазваляў стэрэо, сапраўднае стэрэо рабіць. А гэта, ну, рэдкая такая з'ява была ў першасці. Ды ёп! Папа! А, ён і ктулху і завецца. Глутхулху. Глутулху. Павыдумляюць назву. Нічога не зробім. Не, мне здаецца, вось гэтым хлопчыком лепш гуляцца. Бо ў яго і сэрца як многа, і моцы таксама. І гэтыя тэлепорты мне не патрэбны. Вітанне з Украін, чуці беларускую мову. Таксама прыемна. Дзякуй, што завіталі да нас. Так, куранятка сюды. Мне ўсё роўна не падабаецца, што ты можаш адное сэрцайка ў мяне адхапіць. Таму такое сабе. Нават ктулхі так не палохаюць, як вось гэтыя кураняты. А яшчэ кураняты з глістамі, як мы паспелі пабачыць. Так, ну пакуль тут усё сумна, з гэтым адныя кураняты будуць. І скарбы. Заліпальная гульнюха. Увогуле кайфую просто. Ой, какие гульні на Амігу яшчэ ёсць. Вай, ой. Так, сакрэта там няма. Зноў нейкая слава сатане. А, блин, там сакрэты і не магло быць.
Гэта я просто тупы. Адкрыта новая гульня, не адразу звярну увагу. А вось трэба на стрым адразу прыходзіць. Вось, а так, гэта новая гульня. Але гэта не адмяняе таго, што на Амігу у кожнай гульні амаль выдатная музыка. Там шмат чаго. Ну, там увогуле такая з'ява, як трекерная музыка з'явілася. О, а вось і дыямант. А ключ, ой, як далёка ключ. Ну, як я і казаў, толькі адзін мінус гэтай гульні, што вось такі бэктрекінг прыходзіцца рабіць. Але, дзякуючы таму, што тут вельмі выдатная музыка, пра што я буду казаць кожны раз, гэта не так сумна атрымоўваецца. Ой, я могу амаль отпустить. А где там я сердцейка бачу? Так, стоп. В наступным покоем может быть сердце. Тиктулха нейка. Ой, не, я пайшоў адсюль. У пошуках сердца. Я запомнил, это же так з яе. Я на сапраўдным кампутары гуляю. Я не карыстаюся эмулятарамі усім гэтым говном. Ну як, я карыстаюся эмулятарамі ў пэўных мэтах. Там, напрыклад, на флешку нешта перакінуць, бо гэта самы зручны метад будзе. Але каб во штосьці гуляцца, то не. Ну, подь сюды, куранятка. А, ну і тут уже і сэрца даюць, калі яно не патрэбна. Які вялікі ровень. А гэта яшчэ толькі першы паверх. Нічога з яго не далі. Ну, сакрэта што не будзе нідзе. А, мабыць, тут. Ну, сакрэтик. Ай, ну вас. Так, ну тут і ключ, мне здаецца ўжо. Ну, тады ў наступным покоі. Толькі спробуем сакрэт знайсці і няма. А вось і ключ. Ну, курка. Сюды. Можна было і адразу да яе ісці. Так, сакрэт. Є. І тут нас чакае ктулха. Шкляночку бярем. І все, можна адсюль несці ногі. Ну і яны, конечно, згенерировали гэтую мапу не вельмі так спадручна, бо глядзіце, куды мне трэба ісці, каб да дзвярэй дайсці. Ну, пакуль можна і тут водички попить. Ага, брать, конечно, хочу.
Але гэта зараз трохі складана. Ну, па-першае, я паўмерамі не карыстаюся, таму што проста ўзяць ага, гэта, ну, гэта не прикольна. Таму што ага трэба браць з акселератарам. А праблема з ага і акселератарам у тым, што калі ага я яшчэ магу знайсці даволі танна, то акселератары на іх каштуюць, ну, як крыло самалёта. Ну, добра, не крыло самалёта, але, ну, больш, чым сам кампутер каштуе. І гэта, ну, пиздец. Я не разумею, адкуль такі кошт бярэцца, але, ну, бля... Ну, добра, канешне, што там у ага 14 мегагерцаў, канешне. Гэта ўжо хоць нешта такое. Не 7 стокавых, якія ў амігах ёсць. Але, ну, каб амаль увесь патэнцыял адкрыць у агашных чыпсетах, трэба акселератор браць. А калі браць адразу гэта такім пакам, кампутер і акселератор для агашнай амігі, гэта будзе каштаваць каля 700-800 баксаў еўра. Ну, ёсць аб чым падумаць, так? Так, а OSC это у мяне Amiga 500, гуляюся я на Amiga 600, там ESC. Enhanced Advanced Chipset. Англічане ў чатіку, у вас час надышоў. Так, это на гэтым паверхе куранята ўжо з лістамі ці не? Ось, ага, чипсет, AGA, я не ведаю, каму як. Мокого вушы зараз гараць. Вось. AGA, конечно, не хацелася. Але набываць складана. Так, сакрэта няма. Ось і дзверы знайшлі. О, дзякую. Так, не, пачакайце. А як наконт сакрэтных пакояў? Нічога. А, совсем запамятаў. Калі глядзіце гэты стрым, канешне, пастаўце вашыя падабайкі. А то толькі одну падабайку бачу. Ну што гэта такое? Дзеля чаго я ўсё гэта раблю? Каб атрымаць падабайкі. О, і сакрэтик тут адразу. Таму, калі вам не шкада націснуць толькі одну кнопачку, буду вельмі ўдзячны за гэта. Я, конечно, не думаю, что гэта неяк з праглядамі дапаможа, ці што. Іх 9. Так, дайце сторонку обновлю. Так, что тут у нас? «15 подобаек».
Шчыра. Дякую. Так, і вяртаемся ў ABS. Нічого не бачу. Так, зараз яшчэ пагляджу нейкія наладкі. Так, усё добра, стрым, здаецца, працуе. Гуляемся далей. У пошуках ключа. Так, куди зараз? Так, сердцейка заповнили. А, я ж не пачаставаўся шклянкой. Ага, чырвоная гэта мапу показвае ўсё, а блакітная регенерацыя. Ну, можна сарцейка зараз і не браць тады. Так, а ці показвае мапа сакрэтныя пакоі? Ну, гэта мы... Блин. Гэта мы ўжо на наступным паверхе паглядзім. О, кажанчык. А, і здаецца, на кожным паверхе толькі адзін сакрэт знаходзіцца. Таму можна ўжо ў сцены не тыкацца. Нічым нам гэта ўжо не дапаможа. Так, падыходзь сюды. Зноў лятучы пацук. Я ўсё роўна буду тыкацца у сцены. Так, яшчэ одно сэрцейка. Вось зараз яны на сэрцы багатыя нешта. Так, і кажучы пра падабайкі, нагадую, што ў мяне ёсць Patreon. Там, канешне, нічога няма, але вы можете падтрымаць аўтара. Данаты я яшчэ не ўключаю, бо ябсціся з гэтым пакуль не хацеў. Не ведаю, што там ёсць, акрамя Donation Alerts, канешне, цікава. Вось, але Patreon гэта заўжды падтрымка. У шапцы канала ёсць спасылка на Patreon, таму калі хто захоча, я яшчэ не ведаю, чым яго напаўняць. Але можа нешта прыдумаю. Гэта як на гульні на Macintosh тычная гульня пра стэлс і так. Ну, па-першае, гэта патрэбна Macintosh набыць. А я казаў, што я на эмулятарах не гуляю. Вось, таму гэта такое будзе. А Macintosh 1990 года, ён, здаецца, будзе каштаваць. Вось ён дакладна будзе каштаваць як крыло самалёта. Гэта не той легендарны, які такі абапіраўся Джобс, там як он там стаяў, не памятаю. Калі пра яго гаворка ідзе, то так, ён зусім не танны. Ой, ну і якія гульні на Macintosh? Ну, аб чым вы гаворыце? Там гульні не тое, каб... О! І вось чаму патрэбна кожнага пачварку
забіваць на кожным паверсе. Вось. І Macintosh гэты будзе каштаваць шмат. Я лепш AGA Amiga набуду сабе. Сабе. Кожны раз. Так. Правяраем мапу. О, дзякуй, добра атрымалася. І будзем зараз глядзець наконт сакрэтаў, ці паказвае мапа іх, ці не. І вось, як я гаварыў у самым пачатку гэтага відоса, на кожны заход у гульні даецца толькі два варыянта. Так, а чаму выключыўся? Толькі не кажы, што батарэя скончылася. Ох, ну все, батарейки гамон. Блин, ну что, працуем без камеры, бо мой Canon сказал долго жить. Шкода, конечно. Так, пачакайце, тэхнічная пауза трошки. Зараз вернуся. Мабыць, у мяне яшчэ ёсць другая батарэйка. Так, добра. Ну, не зусім добра, батарэйкі другой няма, я яе не знайшоў. Будзем гуляцца далей без камеры. Таму што. Так, яна скончылася. Батарэйка здохла. І мне гэта на будучыню нагадванне, што лепш набыць нейкую веб-камеру, а не выёбывацца, каб праз без люстэрку гуляцца. Бо, ну, такое сабе атрымаецца на палове стрыму. Ой, на палове. На палове. Ну, мабыць, на палове, не ведаю, колькі мы яшчэ будзем гуляцца. Скончылася батарэйка. Шкада, конечно. Так, вайбы першага запісу, першага гікаўскага, што таксама камера тухла. Кстати, не так уж дорого, Mac Classic $200 на eBay. Ну, нормально. Нормально. Так, а где зарадка для батареи? Бо... Ай, пакуль я знайду гэта все. Гуляемся далей. Ну што зрабіць уже? Ну, на наступным стрыме такой хуйні не будзе. Ну што, ну так ужо атрымалася. Ой, я яшчэ і дурны. Які я дурны. Зараз вы зразумееце.
Вай, ой. Так само 4 хвилини. Ой, 1 хвилиночка. Так, увогуле, давайте зробім перапынак 5 хвілін, потым вернемся. Ось я тут яшчэ нейкія налады зраблю. Таму чакаем. Перапыначак. Хутка вернемся. Можете пайсці себе там каўку зрабіць, ці гарбаткі, ці віскі, не ведаю, што вам больш падабаецца. Вось, зараз вярнуся.
Hello. Я вернуўся. Так, мне кажуць, трохі гучней голас зрабіць. Так, чуць мяне добра. Крацей кажучы, зноў тыпічны РГБ, у якога усё кепска з камерамі. Так не хацеў набываць сраную вебку, але мне здаецца, прыйдзецца, бо ну што зрабіць. Так, і я знайшоў сакрэт, мне здаецца. Таму апошнія часы будзем гуляцца без камеры, але ў наступным стрыме такога не будзе. Абяцаю. Так, нешта я заблокаваў. А, вось. Тікаем. А, не. У мяне яшчэ ёсць шкляночка. Не, у меня камера не греется. Яна, калі у яе экран яе адключаны, і яна праз провод ідзе, то там усё добра. Але чамусьці выкарыстоўваецца батарэя для гэтага. Ну і неяк. Ну так, я таксама думаў на тое, каб рэпліку батарэйкі ўзяць, ну, якая робіць выгляд, што яна там ёсць. І нават далучаецца да сілкавання. Але, ну, гэта яшчэ чакаць надо, гэта на алікі знайсці патрэбна для Кэнана. Таму, ну, не ведаю. Ну, не ведаю, што хутчэй будзе. Ці веб-камеру нейкую набыць, ці вось так вось маркетавацца з гэтай камерай. Ну, просто якасць там лепш. Але ў мяне вакенца, як бачна, не такое вялікае. А, вось, пра што я забыў сказаць, у чым я лох яшчэ. Вы, верагодна, маглі не заўважыць, але калі вы сапраўдны рэтра-задрот, то вы маглі нешта і заўважыць. Хоп. Я без апскейла гуляюсь. Так, дзе ён там? Не памятаю ўжо. А вот тут, кажись.
А, не, ён неяк запомніў наладкі. Нічога себе. А, у мяне ж там флешка стаіць. Ой, я дурны. Не, ўсё добра. Наябаў. Гуляліся ў нармальным апскейле. Зробім выгляд, што нічога не адбылося. Што трэці зверху? Ну вось, трэці зверху. Як бачыш, 5х. Усё добра было. У мяне просто тут экран маленькі, таму я не адчуваю, ці добрая якасць, ці не. О, тулха. І кажанчик. Так, шукаем тут сакрэты. А, у той тым пакоі я глядзеў? Здаецца, не. Ай, ну давай заб'ю цябе. Бо перашкаджаеш гуляцца тут. Не, ну все, можна далей ісці. Так, а, не, там сакрэта не можа быць. Ну, чат затрымка ляціць, я нічога не могу з гэтым зрабіць. Ці магу, але не ведаю як. Ну, вядома, рэпліка батарэйкі гэта, ну, даммі будзе больш танная. Але пакуль Алік дасюль прыляціць. А мо я на наступным тыдні захачу стрым зрабіць. І што тады далей? Ну і нічога. Так, у пошуках дыяманта далей. А! Да выёбваюся. Гэта бо таму што без камеры цяжка гуляцца. О, здорово. Нешта такое памятаю, так. С Тимоном был. Таксама рады бачыць, о, якія людзі. Знянацку, ведаеш. Прыемна, вельмі прыемна. З не того канца пайшоў. Гейскаць. Так, яшчэ што кажаш? А што вам яшчэ паказаць? Так. Чым яшчэ можна здзівіць такім? Бо ў платформеры я не хачу гуляцца, таму што гэта старыя платформеры. І яны складаныя. І там з левел дызайнам ёсць нейкія траблы, і таму іх даволі складана гуляцца. Гэта ўжо каму-небудзь іншаму пакіньце.
РПГ некаторыя цікавыя толькі калі самому гэта гуляцца, бо там таксама пакрокавае геймплей ідзе і не такі хуткі даволі. Так, ну зараз мабыць нешта паказаць. Гэта Amiga OS, дарэчы. Так, што тут ёсць такое? Так, гэта пра коціка. Так, гэта не памятаю. Lockdown. Не, ўвогуле можна Dungeon Crawler пагуляцца. Blackdown Rebirth, но гэта ўжо не сёння, мне здаецца. Можна ў нейкую ось такую пагуляцца. Так, што не? Што табе не падабаецца? Не разумею, што ўжо не то. Усё бачыцца. Не хоча працаваць. Так, окей. Так, ёсць гульня, ад якой у мяне срака будзе гарэць. Lost to Escape. Так, ну я таксама думаю пра нешта хуткае. Так, ну добра, будзем тады пакутваць. Зараз буду паміраць даволі часта і шмат разоў. Але ж срака будзе гарэць, вай, ой. «12 братоў пахавана тут». Лопс амаль не атрымаў. Музыка, якая музыка? Ну все, послухали, идем далей. Так. І з самого початку. Гульня называется La Bay, или як там яна, Аббат. І вось гэтыя крыжачкі трэба збіраць. Так. І гэта гульня так сраку рве. Ось 12 крыжоў трэба знайсці, мне здаецца. Оп. Гэта было побач. Трохи пашанцавала. Так, ён мяне не заб'е. Ай! Ну, крыж я атрымаў ужо.
Нешта я боюсь долезти. Так. А скачка хопить, как тебе перескокнуть? Мне сподобалося тут. Я сам з усходньої Білорусі, я рускамовний, але на таких стримах я навіть притягую відання мови. Треба, каб було більш білоруськомовного контенту, в быту і тільки ми это так. Ну, конечно, конечно. Рады, што больш з гэтага, з такіх вось стрымаў і з беларускага контента людзі пачнуць больш увагі да беларускай мовы прыцягваць. Так, мне здаецца, бля, ну хлопчукі, ну не, яна праследуе мяне. Я баюся туды ісці. Як же я платформеры не люблю. Асабіста, калі яны такія асабліва. Да ну халера цябе дзяры. Няўжо? А як туды? Я дзесьці бачыў, што ён страляць можа. Але верагодна гэта другая частка гульні. Ну тут нешта складаным пахне. Не. Пачакаю. Пойдем сюды. Да не, ну вы здекаетесь. Ай. Ось бачили б ви мой твар зараз. Але можете адчуваць, як здаецца праз экран мае пакуты. Так, трэба да гэтага крыжа дакрануцца. Ай-яй! Памерці ад чарвяка. An invisible path over Wood Bridge. Нябачны путь праз драўляны мост. Што гэта значыць? Да ну! Навошта я гэтую гульню ўключыў? Гэта тыпічны хардкор. Гэта таксама сучасны гульня, калі што. Што я раблю не так? А, ну тут... Да ну... Да сустрэч. Так. Ой, не-не-не, чакаем, чакаем. Е! Атрымаў крыжачок. Крыжачок. Так. Как неяк бяспечна трэба. Да ну.
А і гэта, ну як я? Як? О, серцейка. Кропля, здається, так само може мяне забіць. Не кажучи вже про павука. Ой, здаецца, добра, што гэты жанр помер так. Ай, паспеў. Ой, я бачу там нейкае дзвер'ё. А гэты чэрап, мне здаецца, таксама нічым добрым не звернецца да мяне. Так, ну... 1, 2, 3. О, як! Не, ну... Pestilent Beast. Гэта кароткі... Не, я туды не пойду. А, і сюды нельга. Пу-пу-пу. А што рабіць? О, ну увогуле. Окей. Нешта трэба рабіць з гэтым. І жыцця ўжо амаль не засталося. О, перагорнуты крыж нейкі. І што? Нічога ён не дае. Так, нічога не разумею, конечно. Не, гэта херня мяне палохае, конечно. Гэта нешта небяспечнае. Яна праследуе мяне. Ну, яшчэ і шкілеты. Так. Ага, нешта здарылася. Не паспеў. А, вось як гэта працуе. Ці ўжо не. Як жа складана, ну ёма. Я ж прыгнуўся. Як у гэта ввогуле гуляцца, ну... Да. Да. Я... Да ну нахер. Добре. Мне здаецца, на сёння скончым, потому что, ну, тэхнічныя праблемы здарыліся. Нешта трэба ўсё ж такі з камерай гэтай рабіць. Вось, тэставы стрым, мне здаецца, прайшоў нармальна. Збольшага, канешне. Усім дзякуй, хто прыйшоў. Буду намагацца у наступную суботу зрабіць таксама стрым. Пагуляемся ў нешта такое. Ось прыдумаю, якую гульню ўзяць, каб доўга можна было гуляцца. Нейкі Dungeon Crawler возьмем для гэтага.
Вось. І што, на гэтым стрым скончваю. Яшчэ раз дзякую усім, хто прыйшоў і падтрымаў мяне. Воу. От, яшчэ пабачымся. Дзякуй і да пабачэння.